І пайшлі яны, спяшаючыся, і знайшлі Марію і Юзафа і немаўля, якое ляжала ў яслях. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, Божае нараджэнне запрашае нас зноў у Бэтлеем, дзе пастушкі знайшлі Марыю, Юзафа і немаўля, якое ляжала ў яслях. Узгадываючы падзеі той ночы, пастараемся перажыць іх нанова. Будзем заклікаць Духа Святога, каб дапамог нам увайсці ў таямніцу Бетлеемскай ночы, удзельнічаць у ёй з любоўю у духоўнай блізкасці да Марыі, Юзафа і немаўляці. Няхай нашым удзелам будзе спазнанне нараджэння Езуса ў нашым жыцці. Няхай Христус нараджаецца ў нашых сэрцах, каб Яго любоў прыносіла плон штодзённых учынкаў любоўі. Яго радасць дапамагала нам перамагаць усялякі страх і боязь, а Яго дабрыня дапамагала схіляцца над патрабуючымі. Каб час нового 2018 года быў пазначаны дзеяннем Духа Святога і Яго дарамі, будучы шчодрым на любоў, радасць, супакой, великодушнасць, лагоднасць, дабрыню, вернасць, далікатнасць і стрыманасць. Яднаючыся духоўна пры вігілійным стале і дзелячыся традыцыйнай аплаткай, жадаю вам, дарагія браты і сёстры, радаснага перажывання святаў Божага нараджэння. Няхай радасць загосціць у вашых сэрцах, сем'ях і ў цэлым грамадстве. Няхай Езус Христус, Божы Сын, які прыходзіць у гэты свет з дарам збаўлення, узмацняе вас у веры, надзеі і любоўі. Жадаю вам радасных, спакойных, поўных надзеі і аптымізму святаў Божага нараджэння, а таксама шчаслівага, багатага на Божае бласлаўлення нового 2018 года.